Якія б тэмы не абмяркоўвалі Верховным Савеце на пачатку 90-х, прамысловасць, сельскую гаспадарку, банкі, сродкі масавай інфармацыі, выраб жаночых панчохаў, панчохаў быў дэфіцыт, таму і пра гэта таксама гаварылі, вывад ядзернай зброі, міжнародныя дыпламатычныя адносіны. Вось літаральна пра што б не казалі, імгненна ля пятага мікрафона узнікала мажная фігура дырэктара Саўгаса Гарадзец Шклоўскага раёну і дэпутат Александр Лукашенко безапеляцыйна выказваўся па якому заўгодна пытанню. Але калі вы думаеце, што вось цяпер я пачну яго за гэта крытыкаваць, вы памыляецеся. Ён рабіў абсалютна правільна. І шмат хто з нас, тады маладых дэпутатаў, 30 плюс-мінус гадоў, рабілі прыблізна так, хай і не па бязмежным спектры пытанняў выказваліся, але па даволі шырокім, і часам так, некампетэнтна, але смела. І гэта было правільна. Гэта было правільна ў той пераломны час, калі трэба было зламіць стэрэатып, што вось толькі камуністычная партыя, толькі ЦК, толькі партыйныя кіраўнікі валодаюць манаполіяй на ісціну па ўсіх пытаннях. Але тое, што пасавала маладому дэпутату, не пасуе кіраўніку краіны. Бо зусім іншая ступень адказнасці за словы. І калі дзядзька Мікола з суседняга пад'езду заяўляе, што вірус – гэта псіхоз, у той час, як гэты самы вірус, вось ужо месяц, тэма нумар адзін, праблема нумар адзін, праблема жыцця і смерці для ўсёй планеты літаральна, гэта значыць праблема гэтага дзядзькі і ягоных блізкіх, хаця на добры розум блізкім варта было б гэтага дзядзьку ізаляваць на нейкі час, каб не нарабіў шкоды сябе, блізкім, і да наваколлю. Але калі кіраўнік дзяржавы з насельніцтвам у 9,5 мільёнаў чалавек кажа падобнае з нейкай такой проста невытлумачальнай упартасцю, ён ставіць пад пагрозу жыццё не проста сваё, з ім то якраз будзе нармальна, а жыццё гэтых 9,5 мільёнаў людзей. І калі ў такім маленькім гарадку, як Докшыцы, 80 выпадкаў, больш чым 80 выпадкаў пнеўманіі, і такога ніколі не было, значыць, все ж таки вірус існуе. І значыць, гэта вялікая бяда. І ігнараваць яго нельга. І не бачыць гэтага, гэта значыць знаходзіцца ў нейкім такім нерэальным, інфернальным свеце, адарваным ад жыцця. Але вось з чым я пагажуся, што ў райцэнтрах, ды ў абласных цэнтрах, а і ў Мінску таксама людзі паміраюць не столькі ад вірусу, колькі ад недахопу вось гэтых апаратаў вентыляцыі лёгкіх, іншых сродкаў, ад недахопу належных прэпаратаў, нават у Менску, нават у сталіцы. І вось і адгукнуліся гэтыя царскія капрызы, гэтыя лядовыя палацы, гэтыя еўрапейскія ды іншыя гульні, гэтыя славянскія базары, розныя парады. І гэта толькі пачатак таму, што пік захворвання ў Беларусі наперадзе. Вышэйшая ўлада папросту апынулася не гатовай да злажаных дзеянняў у часе экстрэмальнай сітуацыі. І ведаеце, мне прыгадваецца кумір кіраўніка Беларусі Іосіф Сталін, які за некалькі гадзінаў да нападу немцаў на Савецкі Саюз на данясеннях выведкі пісаў мацерныя словы, не верыў гэтаму, а калі вось гэты напад адбыўся, ён літаральна на тыдзень знік, і не ведалі, што з ім, і не ведалі, што рабіць. Тут ужо ідзе адлік не на тыдзень і не на 2, а мы все чуем психоз, психоз, психоз.